Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна ў нядзелю увечары мы сустракаемся тут. І сёння будзем разбірацца ў вельмі важнай тэме, якая хвалюе чалавецтва яшчэ пачынаючы з першабытных часоў. Што гэта за тэма? Пакуль вы думаеце, я вам прадстаўлю нашых удзельнікаў пасяджэння. Итак, сустракайце Наста. Прывітанне! Арына. Добрый вечер. И Антось. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на нашым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Ну і для пачатку давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Я сёння міністр малака. А я міністр хлеба. А я міністр садавіны і гародніны. А вы самі любіце хлеб і малако? Я люблю малако і тварог. Я люблю морозіва. О, малако ў такім выглядзе, мне падаецца, падабаецца вельмі многім нашым гледачам. Арына, ты што любіш? Я люблю морозіва і тварог са сметанай і цукарам. Гэта таксама вельмі смачна, але таксама яшчэ і вельмі карысна. А якія яшчэ вы ведаеце карысныя ласункі? Уся гародніна. Садавіна таксама. Садавіна. Паважаныя міністры, а ці ведаеце вы, адкуль гэта ўсё бярэцца? Скажыце, калі ласка. Яно бярэцца дзякуючы сельскай гаспадарцы. Я адказна за малако, таму раскажу пра яго. Сапраўды, малако адзін з самых любёных ласункаў у дзяцей. І яно бярэцца дзякуючы кароўцы. Каза таксама малако дае, і яно вельмі карыснае. Але часцей за ўсё мы п'ем малако, што дае кароўка. Маеш рацыю, Наста. Малако вельмі важны прадукт, а я раскажу пра хлеб. Ёсць такі жарт пра піражкі, што растуць на дрэвах. Гэта, конечно, гумар, казка. Каб на стале з'явіўся хлеб, працуе штодзённа многа людзей. Таму і кажуць, хлеб усяму галава. А вось яблыкі растуць на дрэвах. І слівы, і грушы, і іншая садавіна. Гародніна, морква, цыбуля, бульба, напрыклад, растуць у зямлі. Літаральна кажучы, на агародзе. Я вось прынес яблыкі, а можам яблыкі зрабіць прызам. Вераніка, у вас ёсць якая-небудзь віктарына? Канешне, ёсць. У нас вельмі многа розных і цікавых віктарын. Наша віктарына будзе тычыцца яшчэ самых-самых пачаткаў гісторыі чалавецтва, першабытных часоў. І каб здабыць ежу, першапачаткова чалавек чым займаўся? Хадзіў у лес і займаўся там збіральніцтвам, там шукаў ежу, альбо адразу пачаў разбіваць агароды каля сваіх хат. Я лічу, спачатку з'явілася збіральніцтва. Я таксама так Так, лічу. сапраўды, першым з'явілася збіральніцтва, і таму нашы міністры, вось ваш карысны прыз. Так, другое пытанне. Чалавек у лесе збіраў карэнні і ягады, альбо піражкі і ананасы. Што ён там збіраў? Адкажыце, калі ласка. І карэнні і ягады. Піражкі ці ананасы? Не. Не, пірожкі ананасы не растуць. Не падманеш нашых міністраў, атрымлівайце, калі ласка, па яблычку. А мы паволі пераходзім да жывёлагадоўлі. І давайце ж разбірацца, што гэта была за першая жывёліна, якую прыручыў чалавек. Я вам прапаную два варыянты. Чалавек прыручыў маманта, быў хатні мамант, такі прыгожы, такі пухнаты, альбо чалавек прыручыў дзікага продка сучаснага сабакі, каб той яму дапамагаў ахоўваць жытло і таксама хадзіць на паляванне. Хто гэта быў? Дзікі родзіч сабакі. Да, я Які родзіч сабакі. Усё правільна сказалі, яблыкі вы ў мяне выйгралі. Калі вы не супраць, давайце мы іх назад складзем у кошык, так, абавязкова пасля нашага пасяджэння. Гэтыя вашыя прызы забярэце. Дзякуй, Вераніка, вельмі добрая віктарына. Адказваючы на пытанні, можна зразумець, як з'явілася земляробства і жывёлагадоўля. Вельмі цікава. А як гэта робіцца сёння? Раскажам нашым гледачам. Ну, канешне, раскажам, так? Дзеля гэтага мы яшчэ запрасілі спецыяліста. Гэта галоўны заатэхнік адкрытага акцыянернага таварыства Астраметчава. Сустракайце наш ганаровы госць Жытковіч Вольга Мікалаевна. Добрый день, паважаныя міністры. Добрый день, Вераніка, паважаныя гледачы. Я вельмі рада далучыцца да вашай гутаркі. Каб распаведаць вам, як сёння выглядае сельская гаспадарка і што сёння прадстаўляюць сабой каровы, гэта
найбуйнейшыя такія комплексы малочна-таварныя. Галоўнай мэтай з'яўляецца вытворчасць малака. Малако павінна быць самай лепшай якасці. І на цяперашніх малочна-таварных комплексах працэсы ўсе механізаваныя, выкарыстоўваюцца даільныя установкі, харчаванне здзяйсняецца самаходнымі кармараздатчыкамі. А адкуль бярэцца ежа для кароў? Асноўная карма, якія мы сёння выкарыстоўваем для кармлення нашых карміліц, яны растуць на палях. Паважаныя міністры, ці хаціце вы пабачыць, як гэта ўсё адбываецца сапраўды? Да, вельмі хацім. Тады я запрашаю вас наведаць нашу гаспадарку. Вось тут гадуюцца нашы кароўкі. Па-першае, што трэба зрабіць, гэта выкарыстоўваць меры бяспекі. Жывёлаводы апранаюцца належным чынам і вельмі дбаюць пра здароўе жывёл. Толькі здаровая кароўка дасць карыснае і смачнае малако. Як вы лічыце, сколькі на гэтым комплексе дойных кароў у нас? 300. 800. Малацы, але трошкі больш. 900 галоў дойнага статку. Карова круглы год жыве у такіх вот памяшканнях. Як вы думаеце, што ёсць сёння карова? Сена. Так, Сена. так, яшчэ. Асноўнымі кармамі з'яўляюцца, хто ведае? Сілас. Сілас, Сенаж. сенаж. А таксама мы яшчэ дадаем камбікорм уласнай вытворчасці. Як вы думаеце, што каровы п'юць, малако ці воду? Воду. Воду, малайцы. Яна павінна быць чыстай і заўсёды свежай. Нашы кароўкі дояцца 2 разы на дзень. Раніцай і ўвечары. У нас тут ёсць даільная установка і называецца яна карусель. Але гэта не забава для дзяцей. Гэта тая карусель, на якой катаюцца каровы і даюць малако. Ці ведаеце вы, якая гэта парода? Я ведаю, гэта галштынская парода. Іх трымаюць для вытворчасці малака. А куды вы пасля адпраўляеце малако? Не адразу ж у краму. Так, малако адразу ў краму ісці не можа. На комплексе ёсць танк-лядоўня, дзе яно ахлаждаецца да тэмпературы 4-5 градусаў, а потым яно грузіцца ў малакавоз і вядзецца на малако-пераапрацоўчы завод, і там ужо гатуюць з яго канечную прадукцыю. Мы бачым, што вы вельмі клапоціцеся пра жывёл. А яшчэ хачу дадаць, што карова мела і мае для беларусаў вялікае значэнне. Нездарма нашыя продкі называлі яе карміцелькай. Карова лічылася сімвалам дастатка. Гэта сапраўднае багацце і сёння. Хлеб пачынаецца з поля, хлеб пачынаецца з коласа. Паглядзіце, як прыгожа. Жытні хлеб заўсёды быў і будзе на сталах у беларусаў. Хлеб таксама робяць з пшаніцы. І жыта, і пшаніца – гэта злакі, якія растуць у полі. Паглядзіце, якія прыгожыя каласы. Яны як жывыя. Слова «жыта» падобна на слова «жыць». А месяц, калі убіраюць збожжа, нашы продкі назвалі яго жнівень. Раней збожжа убіралі сярпом, а потым камбайнамі. Прывітанне, сябры! Вельмі рады вас тут бачыць. А я тут разам з бацькам. Ён працуе аграномам. А вы ведаеце, хто такі аграном і чым ён занимаецца? Аграном – это человек, які ўсё ведае пра расліны, што растуць у гаспадарцы. Ведае, што і калі трэба сажаць, калі убіраць. І як клапаціцца пра расліны. Аграном – это вельмі складаная прафесія і вельмі важная. Я ганаруся сваім тата. Вы хотели рассказать гледачам, з чаго бярэцца хлеб? Так вось, ён бярэцца тут, у полі. Каб сабраць добры ўраджай, трэба закласці добрае насенне, добрую падрыхтаваную хлебу. Пасля гэтыя расліны трэба даглядаць, клапаціцца пра іх, каб атрымаць добры ўраджай. Потым гэтае зерне сабіраецца з палёў і завозіцца на мелькамбінаты. З яго потым робяць муку і атрымліваюцца смачныя булкі, духмяны хлеб. Сябры, зараз мы знаходзімся ў яблыневым садзе. Вось так растуць яблыкі. Паглядзіце, які тут вялікі і прыгожы сад. А вы ведалі, што раней дзікія яблыкі былі не такімі смачнымі, як зараз? Гісторыкі кажуць,
што нашы продкі займаліся садаводствам спачатку пры манастырах, а потым пры шляхецкіх сядзібах. Зараз гэта можа зрабіць кожны. Беларускія вучоныя-селекцыянеры выводзяць новыя гатункі яблыкаў. І назвы ў них цікавыя: беларускі сінап, поспех, сябрына, весяліна, дарунак і шмат другіх. Гэтыя яблыкі вельмі смачныя, а таксама карысныя. З іх робяць сок. Яблычны сок – адзін з самых любімых у дзяцей. Паважаны міністр, пакуль вы былі у гаспадарцы на ферме, вы там чулі розныя гукі. Ось мы зараз і даведаемся, наколькі вы добра ведаеце і наколькі вы добра разбіраецеся ў гуках фермы. Запрашаем, дарэчы, да гэтага практыкавання і нашых гледачоў. Будзе такое трошкі складанае пытанне, вельмі уважліва слухайце. Мы з вами там былі ў гаспадарцы. Поля. Правильно, гэта шум поля. Ну а цяпер вы просто абавязаны гэты гук адгадаць. Калі ласка, слухаем. Гэта Трактор. О, нездарма мы з вами былі на полі, адразу здагадаліся вельмі хутка. Яшчэ адзін вельмі цікавы гук. Гэта нехта есць яблыкі. Правильно, вось наш міністр садавіны і гародніны адразу адгадаў. Гэта хруст яблыкаў і некаму вельмі смачна. І так, цяпер 100% уважлівасць. Ці здагадайцеся, каму ці чаму належыць гэты гук? Калі ласка. Корова. Коровка, правильно, коровка. Ну, увогуле, як справіліся міністры? Малайцы. Да. Малайцы. Я спадзяюся на тое, што і нашы гледачы таксама годна справіліся з гэтым заданнем. Ну, а цяпер надышоў час нашай афіцыйнай часткі, паважаны міністр. Якія высновы мы з вами зробім? Калі ласка. Сельская гаспадарка, земляробства і жывёлагадоўля – традыцыйныя заняткі беларусаў. Праца хлебаробаў, земляробаў, жывёлаводаў адказная і цяжкая. Яны штодзённа працуюць для кожнага з нас. Садавіна, гародніна і іншая ежа, якую вырасцілі з любоўю, вельмі карысная для здароўя. Гэта рашэнне нашага міністэрства дзяцінства. Каб яно набыло моц, вам трэба паставіць подпіс. Згодны, так, з высновамі нашых міністраў. Малайцы дзеці. І мы ставім сваю пячатку. Усё. Я вельмі дзякую вам за запрашэнне і за цікавасць сельскай гаспадаркай. На гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, але наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Будьце разам з намі, сябры. Мы сёння з вами даведаліся, адкуль бярэцца малако, а яшчэ ведаем, што хлеб пачынаецца з коласа. Дарэчы, вы ведаеце, што гэта за такі беларускі аўтар? Да. Хто гэта такі? Якуб Колас. Правільна, гэта Якуб Колас. Ягонае сапраўднае прозвішча Міцкевіч, а творчы псеўданім Колас. І, напэўна, ён такі псеўданім узяў нездарма. Сёння мы з вами прачытаем урывак з ягонага апавядання «Чужы сад». Даведаемся, як хлопцы Яся і Алесь збіраліся ў чужы сад па яблыкі. Калі ласка, міністры. Ведаеш, брат Ясь, давай пойдзем у Грышка ў сад, ды накрадзем яблык. Гаварыў малы Алесь свайму сябру Ясю. А як Грышка зловіць? Пытаў Ясь. Мы наўперад паглядзім, ды скрадземся з загуменнем. А знаеш, якія яблыкі? Пачынаў Алесь распісваць Ясю грышкавы яблыкі. Во гэткія! Паказваў Алесь дзвюма зложанымі далонямі. Тут Ясь аж сліну глынуў. Калі ж, брат, страшна Грышкі. Надта сярдзіты дзед і моцна круціць за вуха. Стаяў Ясь на сваём. А ён хіба цябе круціў за вушы? Збаяўся Алесь. Не толькі за вушы, а і за лоб. Мяне не дагоніць. Разганяў Алесь свой страх. І мяне не дагоніць. Ён тады выскачыў з патайка. Дык не пойдзеш? А хто яго ведае? Ну дык я іду адзін.
а табе дулю ў нос, а не яблык. Дык і я пайду, ці што? Не выстаяў ясь. І два вясковыя, маленькія шэльмы, бордза схаваліся за вуглом хаты і, прытуліўшыся, пашлі каноплямі ў Грышкаў сад. А чым скончылася гэтая гісторыя, сябры, прачытайце самі. Вось вам і будзе такое невялічкае хатняе заданне. Тым часам вы паразважайце, ці можна хадзіць у чужы сад па яблыкі, нават калі яны вельмі смачныя, і што за гэта бывае. На гэтым мы развітваемся з вамі. Убачымся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!